У той час падышлі вучні да Ісуса, кажучы: «Каго ты лічыш большым у валадарстве нябесным?» І паклікаўшы дзіця, ён паставіў яго пасярод іх і сказаў: «Сапраўды кажу вам, калі не навернецеся і не станецеся як дзеці, не ўвойдзеце ў валадарства нябеснае. Дык вось, хто ўпакорыцца як гэта дзіця, той большы ў валадарстве нябесным. І хто прыме адно такое дзіця ў імя маё, той мяне прыме. А хто згоршыць аднаго з малых гэтых, што ў мяне вераць, лепш было б яму, каб павесілі жоран млынавы на шыю яго і ўтапілі ў глыбіні марской». Гора свету ад згаршэнняў, бо мусяць прыйсці згаршэнні, аднак гора чалавеку, праз якога згаршэнне прыходзіць. Дык калі рука твая або нага твая горшыць цябе, адрэж яе ды кінь ад сябе. Лепш табе калекаю ці кульгавым увайсці ў жыццё, чым маючы дзве рукі або дзве нагі, быць укінутым у агонь вечны. І калі вока тваё горшыць цябе, вырві яго ды кінь ад сябе. Лепей табе аднавокім увайсці ў жыццё, чым маючы два вокі, быць укінутым у агонь пякельны. Глядзіце, не пагарджайце ні адным з малых гэтых, бо кажу вам, што анёлы іх у небе бачаць заўсёды аблічча Айца майго, які ёсць у небе. Бо Сын чалавечы прыйшоў збавіць тое, што загінула. Як вам здаецца, калі хто мае 100 авечак, і адна з іх згубіцца, ці ж не пакідае ён у гарах 99, і ці не ідзе шукаць тую, што заблукала? І калі ўдаецца яму яе адшукаць, сапраўды кажу вам, што з яе будзе мець больш радасці, чым з 99, якія не заблукалі. Так няма волі Айца вашага, які ёсць у небе, каб загінуў адзін з малых гэтых. І калі саграшыць супраць цябе брат твой, ідзі і пасварыся на яго ў 4 вокі, і калі ён паслухае цябе, здабудзеш брата твайго. А калі не паслухае, вазьмі з сабой яшчэ аднаго або 2, каб на доказе 2 або 3 сведкаў стаяла кожнае слова. А калі б і іх не паслухаў, скажы царкве. А калі бы царквы не паслухаў, хай будзе табе як паганін і мытнік. Сапраўды кажу вам, што звяжаце на зямлі, будзе звязана ў небе, і што развяжаце на зямлі, будзе развязана ў небе. Таксама кажу вам, калі 2 з вас пагодзяцца на зямлі аб якой-колечы рэчы, чаго б яны не папрасілі, будзе ім ад Айца майго, які ёсць у небе. Бо дзе ў імя маё збяруцца 2 або 3, там і я пасярод іх. Тады Пётра, падышоўшы, сказаў яму: «Господзе, колькі разоў маю дараваць брату майму, калі будзе грашыць супраць мяне? Ці да 7 разоў?» Кажа яму Ісус: «Не кажу табе да 7 разоў, але да 77 разоў». Дзеля таго, падобнае валадарства нябеснае да чалавека-валадара, які хацеў разрахавацца са слугамі сваімі. І калі стаў рахавацца, прывялі да яго аднаго, што быў яму вінаваты 10 000 талентаў. Паколькі не меў ён з чаго аддаць, загадаў гаспадар яго прадаць яго, жонку яго, дзяцей і ўсё, што меў, ды заплаціць. Але слуга той, упаўшы, прасіў яго, кажучы: «Валадару, май цярплівасць да мяне, і я аддам табе ўсё». І гаспадар слугі таго, пашкадаваўшы, адпусціў яго і доўг яму дараваў. Але слуга той, выйшаўшы, напаткаў аднаго з таварышаў сваіх, што быў яму вінаваты 100 дынараў. І, схапіўшы яго, душыў, кажучы: «Аддай, што мне вінаваты». І, упаўшы, таварыш той прасіў яго, кажучы: «Май цярплівасць да мяне і аддам табе». Але той не захацеў, а пайшоў і пасадзіў яго ў вязніцу, пакуль не аддасць яму доўгу.
Бачачы, што робіцца, таварышы яго засмуціліся вельмі, ды пайшлі і расказалі гаспадару свайму ўсё, што сталася. Тады паклікаў яго гаспадар яго і гаворыць яму: «Слуга нягодны, я ўвесь твой доўг дараваў табе, бо ты мяне прасіў. Ці ж не належала, каб і ты злітаваўся над таварышам сваім, як я злітаваўся над табой?» І ўгнеўлены гаспадар яго выдаў яго катам, пакуль не аддасць яму ўсяго доўгу. Так і Айцец мой нябесны зробіць вам, калі вы не даруеце кожны брату свайму правіны яго ў сэрцах вашых.